Вітаю вас, паважаныя гледачы. Чарговы выпуск «Геноцид-дыялог з пракурорам» прысвечаны трагедыі, якая стала сімвалам злачынстваў нямецкай арміі на тэрыторыі Беларусі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Азарацкія лагеры смерці былі створаны ў сакавіку 1944 года, каб знішчыць непрацаздольнае насельніцтва Беларусі, якое пражывала на тэрыторыі раёна 9-й нямецкай арміі. Разабрацца ў абставінах стварэння і функцыянавання лагераў смерці Азарычы нам дапаможа вядучы навуковы супрацоўнік Цэнтра ваеннай гісторыі Беларусі, Інстытута гісторыі Академии наук Беларуси, кандидат гістарычных наук Крыварод Анатолий Алексеевич. Анатолий Алексеевич, вітаю вас. Добрый день. Анатолий Алексеевич, як установлено матэрыяламі надзвычайнай дзяржаўнай камісіі па устанаўленню і расследаванню злачынстваў нямецка-фашысцкіх захопнікаў і іх саўдзельнікаў, на падставе матэрыялаў адзначанай камісіі членам надзвычайнай дзяржаўнай камісіі акадэмікам Траянінам і судова-медыцынскай экспертнай камісіі было зроблена дадатковае расследаванне, якім установлена, што ваенныя нямецкія ўлады наўмысна з мэтай распаўсюджвання сыпнога тыфа размяшчалі сыпна-тыфозных хворых разам са здаровым насельніцтвам, якое было зняволена ў канцэнтрацыйным лагеры каля пярэдняга края нямецкай абароны. Гэтыя і іншыя матэрыялы адносна азарацкіх лагераў смерці прадстаўляліся савецкім бокам у міжнародны ваенны трыбунал у Нюрнберге як доказы ваенных злачынстваў. Анатолий Алексеевич, калі ласка, раскажыце, аб якім концлагеры або аб якіх концлагерах ідзе гаворка ў тэксце матэрыялаў надзвычайнай камісіі? Ну, сапраўды, азарацкія лагеры – гэта адно са шматлікіх сведчанняў геноциду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Тут не толькі камісія ЧГК, с акадэмікам, на чале з акадэмікам Траніным, там было шмат актаў. Гэта акт 37-й гвардзейскай дывізіі, гэта акт яшчэ адной вайсковай часткі, гэта ліст ваеннага савета 65-й арміі, ваеннаму савету беларускага фронту. Ну і нарэшце камісія, у якую ўваходзіў Панамаренка, ўваходзіў Якуб Колас, гэтыя дакументы ўсё ёсць. 30 красавіка, гэта акт ЧГК, пра які вы говорыце. Гаворка ідзе пра азарацкія лагеры, пра 3 лагеры, якія былі выяўлены падчас разведчыкамі 37-й дывізіі падчас наступлення. Яны былі выяўлены 18 сакавіка 1944 года. Гэта лагер каля Азарыч, гэта лагер каля вёскі Падасейнік, гэта лагер каля вёскі Дзердзь. Можна гаварыць, што гэта 3 лагеры. Ну, плюс яшчэ было 7 перасыльных лагераў. 4 станцыі, гэта Старушкі, гэта Рабкор, гэта Красны берег і гэта Рудабелка. Ну, яшчэ 3 вёскі, куды даставляліся, і потым яны размяркоўваліся ў гэтыя лагеры. Розная колькасць людзей у лагеры была, будем так казаць, этапіравана. Усяго этапіравана было 50 000, але не ўсе людзі, конечно, дайшлі да лагера, таму што на шляху да гэтых лагераў былі здзейснены жудасныя злачынствы, расстрэлы людзей, марадзёрства людзей, которым сказалі, што вы возьмите все неабходнае, і рэчы, і прадукты, а потым усё гэта забіралася палявой жандармерыяй і салдатамі, военнослужачымі вермахта. І адносна таго, к якому віду лагераў адносіцца лагер смерці Азарычы або комплекс лагераў смерці Азарычы, таксама няма адзінства ацэнак у матэрыялах надзвычайнай камісіі. У адным і тым жа месцы дакумента згадваецца і канцлагер
і лагер каля пярэдняга края нямецкай абароны. І ці была вызначана сістэма лагераў, падобная на тую, якую зараз выкарыстоўваюць гісторыкі і юрысты ў дачыненні да падзей Вялікай Айчыннай вайны. Ці была вызначана гэта сістэма, класіфікацыя лагераў у момант, калі састаўляліся матэрыялы надзвычайнай камісіі? Правильно вы заўважылі, што ў розных дакументах па-рознаму называюцца гэтыя лагеры. У адным акце ад 30 красавіка 1944 года называецца лагеры, канцэнтрацыйныя лагеры для савецкіх людзей пярэдняга края нямецкай абароны. Там же называюцца яшчэ проста лагеры у пярэдняга края нямецкай абароны. І таму тут мяняць тое, што запісана у дакументах, і тым больш прамове Смірнова, памочніка галоўнага абвінавацеля, які выступаў ад Савецкага Саюза, таксама называецца лагеры смерці ў пярэдняга края нямецкай абароны. То есть і такі тэрмін лагеры смерці ў пярэдняга края нямецкай абароны. Ну, калі усе даваць вызначэнні там і даўлагі, і шталагі, і месцы ўтрымання гэта і рабочыя лагеры. Але лагеры ў пярэдняга края абароны гэта не першы лагер, таму што былі яшчэ такія ў раёне Рагачова такі лагер быў. Але цяпер ужо пэўная класіфікацыя ёсць, і гэты лагер, но ён, як мы говорим, можа быць сярод усіх стаіць асабняком, таму што гэта з'ява была просто такая дзікунская з'ява, калі людзей збіралі для таго, каб іх спецыяльна заразіць сыпным тыфам, і потым гэты тыф распаўсюджваць сярод не толькі насельніцтва, але і воінаў Чырвонай арміі. Што накошт концлагера цяпер? Што прадугледжваецца пад тэрмінам концлагер у гістарычнай навукі, у архіўнай справе? Ну, па-першае, гэта павінна быць месца, якое агароджана калючым дротам. Гэта ясна. То есть павінна быць тэрыторыя лагера, яна павінна быць дакладна вызначана. Другое, гэта павінна быць адміністрацыя. Трэцяе, гэта павінна быць пэўны распарадак дня. Чацвёртае, гэта ахова. Ну і для азарыцкіх лагераў ўсё гэта прысутнічала. То есть гэта і тэрыторыя, па-рознаму, самая невялікая тэрыторыя была лагера Дзерць, это прыкладна 200 на 400 метраў. Але ўсе лагеры былі абнесены калючым дротам, былі вышкі, дзе была ахова, была унутраная ахова, акрамя ўсяго, што былі на вышках там нямецкія ваеннаслужачыя з аўтаматамі і з танкавымі кулямётамі. То есть яны якраз падыходзяць пад тэрмін канцэнтрацыйныя лагеры. Тэрмін концлагер, які зараз выкарыстоўваюць і гісторыкі, і архівісты, і следчыя таксама. Да, і следчыя таксама, да. Мы яшчэ вернемся к гэтаму пытанню класіфікацыі лагераў смерці ў раёне Азарычаў. Цяпер наступнае пытанне. Раскажыце, калі ласка, пра храналогію стварэння і функцыянавання азарычскіх лагераў смерці, а таксама пра колькасць ахвяр. Ну, можам сказаць, што гэта злачынства, яно рыхтавалася. Ну, не просто так узнікла спантанна. Калі паглядзець справаздачу штаба 9-й нямецкай арміі, то там было падрабязна распісана, што і як павінна адбывацца. Але ж там гэта ўсё падаецца не так, як было на самой справе. Там што і павінны людзі мець там ежу, і павінна быць там цёпла, і так далей. Чаго гэтага не было. А калі паслухаць яшчэ і паглядзець на успаміны вязняў ці тых людзей, хто там, кажуць, сядзеў, то можна зрабіць такую выснову, што, канешне,
гэта было спецыяльна прадугледжана. Ну і допыты нямецкіх военнаслужачых. Што да ахвяр, не выклікае сумнення, гэта вот лічба 50 тысяч, што было сабрана для таго, каб адправіць у гэтыя лагеры. Пры вызваленні лагераў, в актах ЧГК, у лісце ці ў данесенні военнага совета, там лічбы крыху розныя, але лічбы прыкладна 33 434. Столькі было вызваленых. Да, живых. Вызваленых. Значит, лічба прыкладна 16 тысяч. Прыводзіцца лічба 9 тысяч. У чым тут, як кажуць, розніца? Справа ў тым, што сведкі і в некаторых документах говорится про лічбу 7 тысяч. Гэта тых, каго атабралі, найбольш здаровых, найбольш моцных мужчын і жанчын, і адправілі далей у нямецкі тыл. Іх лёс невядомы. Таму можна гаварыць, што яны тоже ахвяры. Яны таксама ахвяры. І таму вот эта лічба прыкладна 16 тысяч, вот як, калі браць чыстыя падлікі, так вот яно і атрымліваецца. Самае жахлівае, што амаль палову, гэта 15 960, гэта былі дзеткі. Это якія засталіся, а колькі было забіта, замерзла, колькі памерла ад голаду, гэта, конечно, вялікая лічба. Таму што просто расстрэлы былі, напрыклад, маці і 3 дзіцяткі расстралялі просто таму, што яны падчас руху хацелі узяць... А бульбу нам узяць, спыніцца, адпачыць. Тых, хто не мог ісці, іх расстрэльвалі, і гэта нават прызнаюць тыя камандзіры нямецкія, якія былі на допыце. Гэта той же Рихард і камандзір 35-й дивізіі, але жахлівы, тому што потым жа паміралі яшчэ людзі. Людзі потым паміралі. І ёсць шмат сведчанняў смерці ад тифу работнікаў ацэпнога тифу, нават медыкаў, якія дапамагалі. Таму што камандаванне 65-й армии, вот в вспоминах Батова есть, что они просто не чакали вот такой з'явы, что это упершыню такая з'ява, что была фактично применена такая вот зброя супраць людей, биологичная зброя, что людей у лагеря не была задача расстрелять, задача была заразить як мага больш людей. І пры гэтым гэта заражэнне павінна было прывесці к смерти. Так? Безумоўна, конечно. А скажыце, які тэрмін, які час дзейнічалі лагеры? З якой даты, па якую функцыянировали азарычскія? Будем браць крайнюю будем дату браць. Гэта дата 18 сакавіка 1944 года, калі першыя разведгрупы дивизий. Справа в том, что, да, это вызволение было, но немцы 17-го почали отступать. И уже фактично 17-18 Ахова сошла. Вот. И просто те разведгруппы, якія гэта убачили, яны были просто ошеломлены вот таким станом. Лагеры існавалі. А тут можно сказать, что мало звесток, чтобы столько людей было знішчана за такі кароткі тэрмін. Это вялікія лічбы, это тысячи людей, якія былі знішчаны. Пачалі збіраць яшчэ ў канцы лютага, заганяць это і са Жлобіна, і з іншых месцаў Гомельскай, Магілёўскай, Палескай абласцей, хворых з бальніц, выцягвалі хворых просто з домов у вёсках. Вот хворый тиф забрали, хотя у людей температура великая, все. То есть лагерь и сами по себе люди в лагере были, прикладно 8-9 дён.
Вот так вот. Где-то Такие с 10-го числа. страты великие Ну, да. сярод насельніцтва за Да. 8-9 дзён. Да, за 8-9 дзён, потому что людей просто не могли не ховать. Просто немцы скидывали их у ров с водой, вот, в одном, другим, третьем лагере. Потому что люди, детки помирали от обезвоживания, от холода, потому что температура была в один день минус 15 градусов. Как раз вот такой вот выпал такой час, что и резко вот упала температура. А у людей не было, не дозволяли галлё подстилать. То есть это было, фактично был І здзек. наўмысна выбрано такое месца, дзе нельга было вырыць землянку нават. Бо гэта былі забалочаныя. Ну да, заболоченное место. Костры забаранялось, потому что такая была мифология, что по этим местам будут бить советская авиация и артиллерия Червоной армии. Вот как не выдать вот это местонахождение. Анатолий Алексеевич, а хто быў арганізатарам азарскіх лагераў смерці і выканаўцам злачынстваў? Ці былі яны асуджаны і паняслі пакаранне або не? Ну, я скажу, что командующий армией Харпе так и не понес наказание. Из 3 командиров корпусов только один. Выбачайце, ён аддаў приказ? Ён, конечно, потому что на допыте и Вензлет, по-моему, командир корпуса, он говорил, что мне все, команда шла от штаба армии, и что вот мне сказали, мы хотели и так быть собой, и так, но это и шло отсюда. Значит, 2 командира корпуса не осуждены, один командир корпуса был осужденный, и он помер в тюрьме. Потім Рихерт, это командир, генерал-лейтенант, командир 35-й дивизии, он был осудженный тут и повешенный 30 студеня 46 года. Был осудженный командир дивизии фон Куровский, там, вот. Но основные, я хочу сказать, конечно, и Визе, и Госбах, это командиры корпусов, и они не понесли вот, покарання, якое вот, необходимо было, потому что это и есть факт геноцида белорусского народа, причем такая новая способ знищения людей. Новый способ. Это там вот крематории, там расстрелы, там это. А это вот способ шляхом заражения сыпным тифом. Хотел бы додать, что гэта быў не першы выпадак, калі 9-я армія таким вельмі жудасным способом организовала и проводила эвакуацию, так называемую эвакуацию насельніцтва. И генерал Вейдлинг, который был осуджены у тым ліку и за азарацкія лагеры смерти, на допыту показывал, что в сакавіку 43-го года проводилась операция «Рух буйволов» под командованием якраз 9-й германской армии. В той час этой армией командовал Модель. И был распрацаваны план, по якому насельніцтва выгонялось со своих месцаў жыхарства, а все вёскі спальвались, и при гэтым такая ж карціна, якую вы распавядалі адносна расстрэлу насельніцтва в працэсе эвакуацыі, такую ж ситуацию описал в своих у працэсе допыту опісаў генерал Вейдлинг. Таму гэта была сістэматычная практыка дзеянняў салдат вермахта на акупіраванай тэрыторыі Беларусі. В правядзенні гэтай аперацыі, калі можна яе так назваць, не ўдзельнічалі войскі СС, напрыклад. Есть сведчання? Конечно. Сведки, вот сведчення есть, что они сопровождали. Сопровождали? Да, что полевая жандармерия сопровождала. Полевая жандармерия, да, это
Вермахт, так? Ну да, да. А войски Да, СС? удельнили, ГФП удельничала, потом удельничал Абвер. Ну, это ясно, что это Спецслужбы, Да, потому что знов-таки, военные спецслужбы. да, чым тут сутнасць работы спецабвера? Яны засылалі туды сваіх агентаў, якім перад гэтым рабілі прышчэпкі ад сыпнога тыфу. І яны павінны былі ў лагеры сітуацыю вывучаць і потым дакладваць пасля таго, як вот гэты вот спосаб зараження людзей, ці ён дзейнічаў у адносінах да мірнага насельніцтва і да воінаў Чырвонай арміі. Яўна, што ёсць такія звесткі, што ІСД удзельнічала там. Вот. То есть весь букет вот этой машины немецкой, оккупационной, вот, и яны удзельнічалі в этом злачынстве. Ну, некія доказы гэтага факта ёсць. Ёсць, так? да. І прадстаўлялись таксама на Ёсць ва ўспамінах, да, пра гэта гаворыцца, таму што там шмат успамін, шмат сведкаў ёсць, якія вот, давалі потым паказанні. Ну, часткова это змешчана ўсё вот, гэтыя дакументы у тым зборніку, які вот, выпушчаны архівам вот, без срока давности. Там все документы, Гомельская область, там все эти документы и шмат вот, якраз сведчанняў ёсць. Просто тых, хто быў вязнем вот гэтых лагераў фактычнай смерці. Адзін са сведкаў гаворыць, што ў вёсцы Новасёлкі Калінкавіцкага района вот мясцовыя жыхары кажуць, што ёсць брацкая магіла, дзе пахаваны каля 200 воінаў Чырвонай арміі. І з іх таксама заражаныя тифом. Тут ситуация якая была? Вот лагерь, немцаў нема, падходзяць воіны Чырвонай арміі. Людзі ламаюць агарожу, конечно, подрывались, потому что там же мины было, заминировано все. И идут сустракать Чырвоную армию, обдымается все, а там же и здоровые, и хворые. И вот это ланцуговая реакция. Некоторые пошли у вёски соседние для того, как обогреться, это тоже здоровые и хворые. И тому была специально створена карантинная зона. По загаду Батова и вот... Анатолий Алексеевич, калі мы кажам про геноцид, мы маем на увазе мэту знішчэння людзей. Захворванне сыпным тифом – гэта не канчатковая мэта. І у гэтым выпадку, як вы думаеце, ставілась ли галоўнай мэтай знішчэння насельніцтва? Ну, безумоўна, насельніцтва вот это якраз у тыле 9-й арміі ставілася конкретно, тому что ну, сколько людей знішчылі, это тысячи людей, якія былі знішчаны вот, падчас збора, падчас перамяшчэння і ў самім лагеры. Вялікі дзякуй, Анатолий Алексеевич. І трэба дадаць к сказанаму, што вязні азарацкіх лагераў аказаліся пакрыўджаныя нямецкім бокам у сучасны перыяд. Азарацкія лагеры не былі падпарадкаваны галоўнаму гаспадарчаму ўпраўленню СС, таму нямецкім бокам, падкрэсліваю, нямецкім бокам яны не лічацца концлагерамі. І ёсць заявы з боку вязняў азарацкіх лагераў з патрабаваннем прызнаць азарацкія лагеры концлагерамі. Яшчэ трэба дадаць да гэтага тое, што адносна катэгорыі вязняў розных лагераў смерці, нямецкі бок, арганізуючы кампенсацыйныя выплаты вязням, нямецкі бок прадугледжваў больш высокія памеры такіх выплат для вязняў канцэнтрацыйных лагераў. А канкрэтна можна назваць гэту лічбу 800 нямецкіх марак.
А ось в'язні інших лагераў, тым ліку лагераў каля пярэдняга края нямецкай абароны, ім сума кампенсацыі была вызначана у памеры 2 разы меншым, 400 нямецкіх марак, і гэта, канешне, пакрыўдзіла вязняў азарацкіх лагераў. Многія вязні жывыя до сённяшняга дня, сённяшняга дня. Таму гэта пытанне да сённяшняга дня з'яўляецца актуальным, яно патрабуе вырашэння, і хацелася бы і ахвярам, і іншым жыхарам Беларусі, каб нямецкі бок прыслухаўся і пайшоў насустрач, конечно, кампенсацыі трэба, законным і справядлівым патрабаваннем. Анатолий Алексеевич, вялікі дзякуй за тое, што растлумачылі вельмі непростую тэму з вельмі непростымі дакументамі, якія у некаторых моментах пярэчаць друг другу. І трэба мець высокую кваліфікацыю, каб зрабіць правільныя высновы, вывучае гэтыя архіўныя матэрыялы. Паважаныя гледачы, на гэтым мы прыпыняемся. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч. Дзякуй.